Коней на пераправе не змяняюць, як і топавых чыноўнікаў падчас грамадска-палітычнага крызісу. Але гэта не пра беларускі рэжым. Лукашенко на гэтым тыдні перакартаваў кадравую калоду і прызначыў нанова цэлы шэраг высокіх вертыкальнікаў. Можа сабе дазволіць, бо падзеі ў Расіі паказваюць, што палітычная ўдача дагэтуль не адвярнулася ад яго. Усевалад Шлыкаў. Без сумневаў, гэта найбольшая ўдача Александра Лукашэнкі за апошні год. Самыя маштабныя за апошнія 10 год пратэсты ў нашых усходніх суседзяў выглядаюць як менавіта тое, пра што папярэджваў Лукашенко Кремль. Поэтому вы не расслабляйтесь. У вас тоже скоро определенные политические события, а может быть и на ровном месте. Знаете, мы к чему пришли вместе с российским истеблишментом и руководством? Если сегодня Беларусь рухнет, следующей будет Россия. Як у ваду глядзеў у верасні. Тады атручаны меркаваны ФСБ Навальны яшчэ толькі выйшаў са штучнай комы. Сёння і ён, і ягоная жонка ўжо за кратамі. Па ўсёй Расіі пракаціліся пратэсты. У адказ масавыя арышты, вобшукі. Усё як у нас, хоць і менш жорстка, толькі ёсць шанец, што на адным дні у суседзяў буйныя выступленні скончацца. А гэта зусім не тое, што трэба беларускім уладам. Аптымальны варыянт для Лукашэнкі, калі б гэтыя расійскія пратэсты былі вельмі жорстка задушаны пуцінскім рэжымам. І гэта як бы паказвае, што Пуцін і Лукашенко в адным акопе сядзяць. Але каб жорстка душыць, трэба, каб тыя пратэсты не спыняліся, прынамсі нейкі час. Сёння Лукашенко заўзее за пратэстоўцаў на расійскіх вуліцах ці не мацней за таго ж Навальнага. Яшчэ нядаўна Кремль заклікаў Лукашенку да дыялогу з незадаволенымі, а цяпер расійскія сілавікі праводзяць вобшукі ў кватэрах апазіцыянераў. А тут яшчэ і еўразвяз, замест таго, каб займацца 4-м пакетам санкцыяў супраць Менску, разважае пра новыя абмежаванні для Расіі. Я асабіста думаю, што ў Расіі чуваць вецер пераменаў. І менавіта гэтак нервуе спадара Пуціна. Таму ён затрымаў на вуліцах 3500 чалавек. Таму і затрымаў спадара Навальнага. Таму ён затрымаў ягоную жонку. Я думаю, што Еўропа павінна адправіць рашучы сігнал, што гэта непрымальна. І ў нас ёсць вельмі, на мой погляд, эфектыўны механізм – рэжым глобальных санкцый еўразвязу. А пакуль уся ўвага на Расію, нават навіна пра верагоднае стварэнне сапраўднага канцлагера ў Беларусі захад не надта і шакавала. І Лукашенко бярэцца ператасоўваць чыноўнікаў. Новый шеф Рады бяспекі, кіраўнік горадні Азоту, новыя памочнікі па шэрагу абласцей. Ім запавет па свежых слядах. Времена непростые. Шатать и раскачивать нас будут. Вы это видите уже по России. Таблічкі на кабінетах у гэтых людзей будуць новыя, аднак новых твараў у вертыкалі няма. Сілавікі відавочна ў фаворы, і гэта тренд, который з намі надоўга. Сёння ўжо ключавыя пасады ў краіне займаюць генералы КДБ і кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта, і вось недавно кіраўнік камітэта дзяржаўнага контроля быў генерал КДБ. Ну, іх роль Расіі, яны, мусіць, хацелі б прэтэндаваць на некую новую ролю прыняцці палітычных рашэнняў. Улады, сутыкнуўшыся з народным незадаволеннем, паставілі ўсё на гвалт, на сілавы апарат. Аднак за такім асаблівым статусам сілавікі пакрысе становяцца ледзь не асобнай кастай. Ідуць і новыя пагрозы для самога Лукашэнкі. Будзе трапляць у залежнасць ад гэтай касты. Таму на нейкім этапе можа ўзнікнуць сітуацыя, калі хвост пачне круціць сабакам. Ну і калі ўжо зусім займацца нейкімі такімі прагнозамі напалову канспіралагічнымі, то на пэўнай стадыі магчымы і такі палацавы пераварот. Калі мы раней пыталіся ў расійскіх экспертаў, чаму Кремль падтрымлівае Менск, незважаючы на незадаволенне ненадзейным хаўруснікам, чулі ў адказ, што ў Беларусі, Маскве больш няма на каго разлічваць. Моцная силовая каста открывая пэўныя магчымасці, и Лукашенко гэта разумее. Он очень сильно боится, что если кадры будут застаиваться в одном месте, собираться, кучковаться, привыкать друг к другу, знакомиться, сдруживаться, то это для него опасно. Поэтому он делает все возможное, чтобы ротация происходила так, чтобы не успели сдружиться между собой, сгруппироваться, составить некий заговор.
Толькі летась сакратароў Рады бяспекі Беларусі мянялі двойчы, а з кастрычніка гэтая пасада на агул была пустой. Прызначаны ў аўторак Александр Вальфовіч таксама рэальнага ўплыву ні на што мець не будзе, мяркуюць адмыслоўцы. Гэта далёка не адпаведнік расійскага саўбезу. В России Патрушев, это там шэры кардынал, а Вальфович, ну, гэта штабіст, гэта выканаўца. У Беларусі ўсё вырашае Лукашенко, ну і вялікі давер у яго да старэйшага сына. Вось, я думаю, яны ўдваіх кіруюць де-факто бяспекай у Беларусі, а астатнія гэта проста тэхнічныя выканаўцы. І мэта ўсіх гэтых ракіровак пажылых і невядомых грамадству асобаў, каб такімі яны і заставаліся. З пратэстамі ў Расіі Лукашенко атрымаў чарговы зарад упэўненасці. Вертыкаль ператасоўваецца, незадаволенне душыцца, і відавочная мэта ўлады сёння вярнуць сітуацыю ў краіне да стану гадавой даўніны. А тое, што для Захаду беларускі рэжым стаў непрымальным, пытанне для яго другаснае.